Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Наша команда прадстаўляе установу Гомельскі абласны цэнтр народнай творчасці. Нас запрасілі ўжо даволі даўно, аднак толькі сёння мы нарэшце ўжо змаглі сабрацца і прыйсці пагуляць. Па сваёй працы мы займаемся арганізацыяй і метадычнай дапамогай працы клубных устаноў усёй нашай Гомельскай вобласці. Сёння гуляюць Карына, Юлія, Віталь, Марыя, і я, капітан каманды Ірына. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Колькі літар «С» напішам у слове «палескія». Назавіце месяц, калі пачынаецца новы навучальны год. Адгадайце загадку, колькі будзе ўсіх рагоў у 2 бязрогіх бараноў. У якім стагоддзі правіў полацкім княствам першы гістарычна вядомы на беларускай зямлі князь Рагвалод? Ад якой ракі атрымаў сваю назву Віцебск? Пярун ці Вялес валадарыў громам і маланкай? Як называецца мінскі міжнародны кінафестываль, што праходзіць восенню? Назавіце аўтара аповесці «Палескія рабінзоны». Назву якога горада народнае паданне звязвае з імем Асілка Машэкі? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Адзінка вымярэння часу, якая раўняецца 1,24 сутак. Ён можа быць вінавальным, месным і ўскосным, пра што гаворка. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне завуць Ірына.
Па выніках папярэдняй гульні я набрала найбольшую колькасць балаў. Я абіраю тэму культура і гуляць буду трэцяй. Я Виталий, я белорусский язык не изучал, но очень большое желание победить сегодня в конкурсе. Я второй по баллам, выбираю историю и играть буду вторым. Мяне завуць Марыя, я буду гуляць першай у катэгорыі мова. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Марыя, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Маша, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень. Добрый дзень, Алена. Я хацела спытаць, скажыце, калі ласка, колькі гадоў вы працуеце ў культуры? Ужо больш за 15. А зараз непасрэдна чым займаецеся? Зараз я працую ў установе Гомельскі абласны цэнтр народнай творчасці і курырую ўсе тэатральныя і цыркавыя калектывы, якія працуюць ва ўстановах культуры, адукацыі і прадпрыемствах усёй Гомельскай вобласці. Марыя, у вас катэгорыя мова. Менавіта гэтую катэгорыю хацелі? Не, але выбара не было, таму я згодна і буду гуляць. Маша, вы не прагадалі. Першае пытанне. Якая форма назоўніка з прапанаваных ужыта з памылкай? Камні, камяні, каменні. Камні. У нас гульня не на хуткасць. Я адразу вам раю ўсё ж такі узважыць кожны варыянт. Камяні, камні, Так. каменні. І ўсё правільна, правда? І ўсё правільна. Але ёсць жа дэталь нейкая, якая выдае памылку. Тады, верагодна, каменні будзе А чаму? з памылкай. Падвоенная «Н». Ну, колоссе, каменне. Не, тут дзве. Каменні. Да. Тады должно быць «Е». «В». Каменні. Каменне. Я прымаю ваш адказ. Дзякуй. Нема такой думкі, што трэба ўсё ж такі было сказаць камні. Не. Правильно, Маша, таму што гэта правільны адказ. Каменне – гэта зборны назоўнік, а зборныя назоўнікі формы множнага ліку не маюць. Канчатак «і» памылковы, правільна сказаць каменне. Малайчына. Маша, наступнае пытанне. Якога роду назоўнік Тбілісі? Жаночы, мужчынскі, ніякі. Тбілісі горад. Так. Горад, ён мой. Мужчынскі род. Добра, я ваш адказ прымаю. Род запазычаных назоўнікаў, якія абазначаюць уласныя геаграфічныя назвы, залежыць ад таго, што яны абазначаюць. Тбілісі – гэта горад, вы правільна сказалі і правільна вызначылі назоўнік мужчынскага роду, таму што горад мужчынскага роду. Дзякуй, ваш адказ правільны. Трэцяе пытанне такое. Якое значэнне мае фразеалагізм «як пугай па вадзе»? Гэта значыць моцна, гэта значыць безвынікова, і гэта значыць хутка. Пугай па вадзе ударыць моцна не атрымаецца. Таму што фізіку ніхто не адмяняў. Хутка она можа пуга ударыць, звіснуць і ў воздухе. А вось выніка чалавек ніякага не даб'ецца. Таму я лічу, што гэта «Б» безвынікова. Ну, добра. Вось калі б вы сказалі моцна, я б з вамі не пагадзілася. І гэта быў бы неправільны адказ.
застаюцца безвынікова і хутка. Безвынікова. Безвынікова, безвынікова. Цудоўна. Малайчына, малайчына. Маша, чацвёртае пытанне. Якое з гэтых слоў не з'яўляецца назвай галаўнога ўбору? Капшук, намітка ці ярмолка? А капшук? Вы без разважанняў? Так. Так можа вы раскажаце нам, што такое намітка, што такое Гэта ярмолка, што такое капшук? Намітка гэта жаночы галоўны ўбор, ярмолка гэта шапачка мужчынская. А вось капшук, калі я не памыляюся, гэта мяшочак для табаку. Каму мы задаем пытанні? Спецыялісту па культуры. Вось якраз гэтыя усе назвы сустракаюцца. Я могу адказаць точна. Капшук гэта не галаўны ўбор. Маша, з вами не цікава. Ваш адказ правільны. Дзякуй. У вас 2 пытанні ўсяго засталіся і ёсць яшчэ і дапамога каманды. Наступнае пытанне. Які з прапанаваных варыянтаў словазлучэння правільны? Брат старшы за сястру. Брат старэй сястры. Брат старэйшы за сястру. Маша, у вас ёсць брат? Так. Ён старшы ці малодшы? Малодшы. Сястра старэйшая за брата. Вось выбірайце правільны варыянт. Таму я адказваю В. Брат старэйшы за сястру. Таму што старэйшы за кагосьці. Не ведаю чаму, але інтуіцыя падказвае, што В. Брат старэйшы за сястру. Ну, патрабуецца форма вышэйшай ступені параўнання прыметніка, так? З суфіксам «эйш». Старэйшы. І прыназоўнік «за» абавязкова. Брат старэйшы за сястру. Гэта правільны адказ. Марыя, ну так хутка выпрабаванне, мне здаецца, ніхто і не праходзіў. І каб толькі правільныя адказы. Неяк трэба ўскладніць вам задачу. Паспрабуем зрабіць гэта апошнім пытаннем. І нагадваю, у вас ёсць дапамога каманды. Спадзяюся, я сама змагу адказаць правільна. Ну, паглядзім, паглядзім. Ужыванне якога з прапанаваных слоў у наступнай сінтаксічнай канструкцыі будзе памылковым? Канструкцыя такая. Міця ў сказе, прапушчана слова, 5 памылак. Вось замест кропак трэба паставіць дзеяслоў. Дапусціў, здзейсніў, зрабіў. Здзейсніў. Б. Здзейсняюць мару. Міця ў сказе дапусціў 5 памылак. Так можна сказаць па-беларуску, на вашу думку? Я б так ніколі не сказала, але гэта не гаворыць аб тым, што гэта памылка. Так, наступнае. Міця ў сказе здзейсніў 5 памылак. Міця зрабіў у сказе 5 памылак. Гэта, на маю думку, самы правільны быў бы адказ. Але нам трэба выбраць тое слово, якое не падыходзіць. Так. Дапусціў, гэта, я б адказала больш па-рускі, дапусціў памылку. Але здзейсняць, я лічу, гэта не адносіцца да гэтага. Б. Здзейсніў. Міця, ты ў сказе зрабіў 5 памылак. Вось так можа сказаць настаўніца ці настаўнік беларускай мовы. Міця, ты ў сказе дапусціў 5 памылак. І гэтак настаўнік можа сказаць. Маша, вы адказалі правільна. Здзейсніла мару. Я вас віншую. Дзякуй. Маша, у вас 6 правільных адказаў, 60 балаў. Максімальную колькасць вы зарабілі ў гэтым конкурсе. І я вам прапаную згуляць яшчэ, працягнуць гэтую цудоўную гульню. Я вам задаю пытанне ўжо не з катэгорыі мова. І не будзе
варыянтаў адказаў. Адкажыце, усе балы вашы. Мяне турбуе, што не змагу выбраць адказ. Я не буду гуляць далей. Вы не будете гулять далей, Маша. Вы ж можете 120 баллов, максимальную колькость. Вось зараз забираце ўсе свае 120 баллов, и вы ўжо, по сутнасці, фіналіст на першым месцы. Маша, ну давайте хоть пэўную колькость поставьте, погуляйте. Вы не рызыковы чалавек? Нет. Я скажу, что я нікога так не угаворвала. Алена. Не хочаце? Толькі ради вас. Вось умею ўсё ж таки угаварыць, так? Да. Машечка, колькі балаў вы ставіце на кон? Давайте 10. 10? Ну, 10 дык 10. Увага! Найбольш жорсткія баі падчас абароны Магілёва ад нацыстаў у 1941 годзе разгарнуліся на паўднёва-заходніх подступах да горада. Якую назву атрымала гэтая бітва? Нет. 3, 2, 1. Што робіць хваляванне? Маша, бітва на полі на якім? Бітва на Буйніцкім полі. Не адказала. Не адказала б? Я б не узгадала бы. Я зразумела. Маша, усё роўна. Гэтыя апладысменты вам. Вы малайчына. Павінна ж была я зрабіць памылку дзеля гісторыі, Правильно, правильно сказала. А мне вельмі прыемна, што я змагла ўгаварыць вас пагуляць. Віталь, я вам прапаную згадаць школьныя гады. Скажыце мне, калі ласка, якая адзнака у вас была па гісторыі? Выдатна. Цяпер мне зразумела прычына, чаму вы абралі менавіта гісторыю. Вось мужчыны, дарэчы, гісторыю вельмі паважаюць. Жанчыны часта культуру, мову выбіраюць, а мужчыны адразу гісторыя. У Цэнтры народнай творчасці вы займаецеся? Я начальник отдела административно-хозяйственной и выставочной деятельности. Я зразумела, вы вось рыхтуеце базу пад усе выставы, так? Можно сказать так. Ну а цяпер гісторыя. Так. Першае пытанне. Які старажытны беларускі горад Так. зараз мае неафіцыйны статус самага маленькага горада краіны? Тураў, Ветка ці Дзесна? Дарэчы, вы бывалі ў Тураве, ў Ветцы, ў Дзесне? Не, в Десне не довелось. Туров и Ветки был. Мне кажется, Туров. Вось вы выбіраеце з тых гарадоў, у якіх былі. А чаму не разглядаеце Дзесна? А вось паслухаць сэрца, паслухаць інтуіцыю. Тогда Ветка. Тады Ветка. Зразумела. А звярнуцца да каманды? У вас жа яшчэ дапамога каманды ёсць. Наверное, Десна. Команда готова помочь. Гэта правільнае рашэнне. Дороженькие сябры, да поможите мне, калі ласка. Сложный вопрос, пытание такое. Віталь, вось што атрымалася. Усе дзяўчаткі вам падказваюць, што гэта Дзесна. Так, я с ними солидарен. Вы згодны з імі, Да, і я ваш згоден. адказ... Десна, вы? А вы ведаеце, дзе Дзесна знаходзіцца? У якой вобласці? Пока нет. Гэта Віцебская вобласць, Міёрскі раён. Вот там не довелось побыть. В Десне не довелось. Значит, надо туда съездить. І удаставерыцца, што гэты горад Самый самы маленький. маленькі ў Беларусі. Гэта правільны адказ. Дзякуй, Віталь. Дякую, мои дороженькие. Справа ў тым, што насельніцтва гэтага горада крыху больш як 1400 чалавек. Наступнае пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на фотаздымак. Так. Назавіце імя і прозвішча беларускага юнака, якому прысвечаны гэты помнік у Мінску.
Валя Коцік, Марат Казей ці Лёня Голікаў? Віталь, усе гэтыя імёны і прозвішчы – гэта імёны і прозвішчы піянераў-герояў. Понятно, да. Валя Коцік, Марат Казей і Лёня Голікаў. А што сэрца падказвае? Марат Казей. Ваш адказ? Марат Казей. Марат Казей – піянер-герой, які у 14-гадовым узросце ахвяраваў сваё жыццё у барацьбе супраць нацызму. І гэта яму помнік. Вы малайчына, Віталь. Давайте вось папляскаем у далоні. Гэта разрадка добрая, дарэчы. Наступнае пытанне. Да якой катэгорыі насельніцтва у 16-17 стагоддзях належалі выбранцы? Гэта мяшчане, сяляне ці шляхта? Ну, я тут выбираю между мещанами и шляхтой. Как-то селяне даже не рассматриваю. А чаму? Но это все-таки шляхта будет. Шляхта. Я думаю, что да. Дзякуй за ваш адказ. Гэта канчатковы адказ. Шляхта. Шляхта. Выбранцы – гэта беларускія сяляне, якія добраахвотна выконвалі ваенную службу разам са шляхтай. Ну, крышачку не дацягнулі. Шляхта прамовілі, а сяляне былі побач, якія і ёсць выбранцы. І у нас з вамі ўжо 4-е пытанне. Увага! Які старажытны дзікі бык засяляў тэрыторыю Беларусі да 15-16 стагоддзяў? Тур, зубр, вол. Туровский Кирилл. Там, где он... Ну, Туровский у Турове жил. Так, вот там и туры были. Зубры у нас сейчас заселяют территорию. Вол. Тур. Тур. Не пераконваць вас. Нет. Ну, калі б вы сказалі вол, Так. я сапраўды сказала б, не, ну, это вядома, не вол. У нас застаюцца два варыянты. Зубр у Тур нас сейчас есть. і зубр. Дзікі бык называўся Засяляў. Тур. Гэта правільны адказ. Паводле адной з версій, з гэтай жывёлай звязана назва аднаго са старэйшых гарадоў Беларусі. Тураў, які мы згадвалі з вамі в самым пачатку нашай размовы. 5-е пытанне. Дапамогі зала... Нет, дапамогі каманды ўжо няма. Віталь, паглядзіце на фотаздымак, калі ласка. Так. Перад вамі сцяг аднаго з рэгіёнаў Беларусі. Якой вобласці ён належыць? Ну, это Брестская, это ж... Чакайце, я ж варыянты яшчэ не дала вам. Брэсцкая, Гродзенская, Гомельская. Я теперь засомневался. Ну, не Гомельская, явно это Брест. Гэта Брэст, вы думаете? А чаму? Ну, есть команда, по-моему, Брестские зубры, плюс здесь конкретно Брестская крепость изображена. Наверное. Гомель адразу адкінулі, а пра Гродно нічога не сказалі. Не рассматривается здесь. А чаму? Ну, это Брест. Гэта сапраўды сцяг не Гомельскай вобласці. У Гомельскай вобласці зялёнае палотнішча і герб на ім. А вось Брэсцкая ці Гродзенская? Брестская. Вы кажаце Брэсцкая, а я скажу Брестская. Гродзенская. Гэта флаг Гродзенскай вобласці. Дарэчы, у Брэста чырвона-блакітны колер з залатым зубрам у цэнтры. 6-е пытанне, увага. І зноў фотаздымак. Якому вялікаму князю літоўскаму усталяваны гэты помнік у Лідзе? Альгерд, Ягайла ці Гедымін? Так, ну, Альгерд.
Альгерд, вы хочете сказать. Так. Альгерд, Ягайло, Гедемин. Он просто не смотрит в ту сторону. Ну, слишком какую надо сбоку, сторону чтобы смотреть? Ну, Лиді не были. А замок уявляете Лидский? Гедемин. Хочется и Гедемина, и Егайла, и Альгерда. Все такие вот. Подходят все. Это Гедемин. Все ж таки Гедемин. Так. Я прымаю ваш адказ. Гэта не выпадкова, таму што менавіта падчас праўлення Гедеміна у Лідзе быў пабудаваны замак, аўтэнтычныя рэшткі якога захаваліся да сённяшняга дня. Ваш адказ правільны. Ой, Віталь, у вас 40 балаў. конечно, все ва-банк. Усё ва-банк. Ой, як я люблю такіх гульцоў. І вас не напалохае нават Не, тое, не што зусім. пытанне будзе з культуры. Не наполохая. Цудоўна. 40 балаў на кон. Увага, пытанне, і у вас няма дапамогі каманды. Так. Парыж, ты мой Віцебск. Які мастак, ураджэнец Беларусі з такім кампліментам звярнуўся да сталіцы Францыі? Парыж, ты мой Віцебск. Шагал. Гэта ваш адказ? Так. У вас 80 балаў. Малайчына, Віталь. Я віншую вас, вельмі прыемна было гуляць, вельмі цікава, і на гэты момант у вас болей балаў, чым у Машы. Спасибо. Ну, паглядзім, што атрымаецца далей, таму што ў нас яшчэ гульня Ірыны, і яна заўсёды, я ведаю, як яна імкнецца да перамогі. Але вам вялікі дзякуй за гульню. Спасибо вашей передаче. Ірына, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Скажыце, калі ласка, вы у Цэнтры народнай творчасці чым займаецеся? Вітаю. У Цэнтры народнай творчасці я працую метадыстам па народных традыцыях, абрадах і фальклоры. Іра, а які раён вы вельмі любіце наведваць? У якім абрадзе абавязкова прымаеце ўдзел? Калі выбраць некага аднаго, то пакрадзюцца іншыя, і мне вельмі цяжка выбраць, таму што я люблю вельмі многа дзе бываць. Ну вось, самае свеженькае паклікалі на юбілей калектыву і заадно на свята абрадава на Тройцу у Меркалавічы Чешырскага раёна. Зразумела, а гэты абрад, гэтае свята праводзяць штогод, шмат гадоў, ці гэта нядаўна адноўленыя нейкія традыцыі? Праводзіцца яно штогод, так здаўна. Ну, толькі што свята само ваджэнне куста больш характэрна для цэнтральнага Палесся. Ну, вось, аднак, і ў нас яно ёсць. І ў нас пасожы таксама. Так. Дзякуй вялікі. Катэгорыя культура. Гуляем? Так, гуляем. Першае пытанне. Які беларускі гуманіст-асветнік у 16 стагоддзі за свае сродкі заснаваў друкарню і выдаў Евангелле з паралельным тэкстам на царкоўна-славянскай і стара-беларускай мовах? Варыянты: Сымон Будны, Францыск Скарына, Васіль Цяпінскі. Так, памятаю, што Скарына дакладна выкарыстаў у сваім перакладзе стара-беларускую мову. Наколькі памятаю, Сымон Будны імя звязанае з ці не з Петром Першым, ці там нехта іншы быў. Ну вось, я спынюся на Скарыне. Кажаце, Скарына. Так. Дарэчы, можа, падказку, Іра? Франциск Скарына. А если мы неправильно скажем? А спытаю. Спытаеце, калі ласка. Даражэнькія калегі, рада з вамі пабачыцца тут. І падкажыце мне, калі ласка. Іра, вашы сябры сказалі, што гэта Францыск Скарына, падтрымалі вас. А можа, ваш адказ неяк падцягнуў іх да гэтага варыянта? Я нават не ведаю. Ну, не ведаю. Я буду разам са сваёй камандай.
разам з камандай. Скарына, кажаце. Францыск Скарына выдаваў Біблію. Сымон Будны – катэхізіс. Васіль Цяпінскі – Євангелле. Правільны адказ – Васіль Цяпінскі. Цяпер вы гэта ведаеце. Наступнае пытанне. Якое дрэва карысталася асаблівай пашанай у старажытных славян? Дуб, бяроза, сасна. Дуб мужчынскае дрэва, ну і больш такое дрэва сусвету. Бяроза жаночы вобраз і сасна таксама жаночае дрэва. Ну, больш, калі браць асаблівую пашану, хай будзе дуб. Гэта ваш адказ. Так, дуб. Сімвал бога грома і маланкі Перуна – дуб. Так, Менавіта таму Перун трапляе. і па тых прычынах, што вы назвалі, славяне вельмі шанавалі дуб. Ваш адказ правільны, вы малайчына. Цудоўна. Наступнае літаратурнае пытанне. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Геннадзь Бураўкін, Рыгор Барадулін ці Ніл Гілевіч? Дакладна не ведаю. Ну, калі паразважаць, то гэта такі тэкст даволі спеўны, а з песнямі больш Гілевіч і Бураўкін у мяне звязаныя. А калі ўжо паміж імі абіраць. Што гаворыць вам сэрца? Так, хай будзе дзядзька Рыгор, Рыгор Барадулін. Спадзяюся, што калі нават і не ён, то крыўды вялікай не будзе. Дзякуй вам за ваш адказ. Таму што ён цудоўны і правільны. Гэта дзядзька Рыгор, Рыгор Барадулін. Дзякуй. Іра малайчына, наступнае пытанне. У якой вядомай беларускай песні насуперак усеагульнай думцы ёсць аўтары? Касіў ясь канюшыну, каляда ці бывайце здаровы? Бывайце здаровы. Вось так сходу. Так. Каляда для мяне нічога не кажа назва, таму што калядных, якую можна назваць каляда, толькі я ведаю, можа, там больш за 100. А касіў ясь канюшыну хутчэй традыцыйная. Я нават ведаю варыянт са Светлагорскага раёну, пісала ў экспедыцыі, дзе на гэты ж напеў іншы тэкст. Вось якія падрабязнасці. І на вашу думку, менавіта песня «Бывайце здаровы» мае аўтара слоў і аўтара музыкі. Так, варыянт В, бывайце здаровы. Дзякуй вам за ваш адказ. Беларускі паэт Адам Русак. Па вяртанні з роднай вёскі Пясочная ў Ленінград у 1936 годзе напісаў верш. Бывайце здаровы. Дзякуй, Ірына, вы адказалі правільна. Дарэчы, аўтарам музыкі да гэтага верша, да гэтай песні з'яўляецца Ісаак Любан. Пятае пытанне. Звярніце увагу на карціну. Месцам нараджэння якога беларускага мастака з'яўляецца фальварак Крынкі, непадалёку ад Бялынічаў? Нікадзім Селівановіч, Вітольд Бялыніцкі-Біруля ці Апалінарый Гараўскі? Мастака па карціне апазнаць не магу, аднак імя Бялыніцкага Бірулі у мяне так-то звязваецца па асацыяцыях з Магілёўшчынай, здаецца, музей там яго імя, таму варыянт Б Бялыніцкі Біруля. Мяняць не будзеце варыянт? Нет. Ну, давайте глядзець. Апалінарый Гараўскі нарадзіўся ў маёнтку Уборкі Мінскай губерніі.
Никодим Селиванович у вёсцы Цинцавічы, неподалеку от Вилейки и Молодечно. А Витольд Бялыніцкі Беруля нарадзіўся неподалеку от Бялынічаў. Дякую вам за ваш адказ, ён правільны. Ірына, вы музычныя пытанні любіце? Звычайна так. Ну і цудоўна. Яшчэ адно музычнае пытанне. Ансамбль з якой назвай не значыцца ў гісторыі беларускай эстрады часоў СССР? Верасніца, сябры ці чараўніцы? Ну, сябры там не могуць не значыцца. Чараўніцы чула там, а вось верасніца не памятаю. Варыянт А – верасніца. Цікава вы даеце адказы. Коротка па адным варыянце, коротка па другім і адказ. Верасніца, не чараўніцы. Варыянт А – верасніца. Вакальна-інструментальныя ансамблі, песняры, верасы, сябры, чараўніцы – гэта беларускія ансамблі, якія добра ведалі у СССР. А вось назвы такой «верасніца» не сустракалася. Дзякуй, Ірына, ваш адказ правільны. Іра, у вас 50 балаў. Ну, даволі шмат. Я вам прапаную прымножыць вашы балы. Што трэба зрабіць? Вы ставіце на кон пэўную суму, я вам у адказ пытанні з іншай катэгорыі і без варыянтаў адказаў. 40 балаў. 40 балаў вы ставіце на кон. Ну, добра, 40 балаў на кон. Атрымлівайце, калі ласка, пытанне. Як называюць майстра, што займаецца грубай апрацоўкай драўніны і ўзвядзеннем драўляных будынкаў? Астаюцца цесляры. З драўнінай не вельмі сябрую, з майстрамі па дрэву сябрую. Хай будзе цесляр. Ось дзіўная справа. Ірына з лёту дае правільны адказ. Вы малайчына, гэты адказ правільны. Дзякую. Іра, у вас 90 балаў. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні, ну а гэты кубак сёння забірае Ірына. Ірына, віншую з перамогай, валодайце. Дзякую. Вельмі цікавая гульня, на ўсю сваю працягласць, цікавыя пытанні і годныя супернікі. Дзякую маім калегам і дзякую вялікі за такі сувенір. Ну а я дзякую кожнаму гульцу вашай каманды і вам асабіста. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.